Наша ситуация особенная. Политические заключенные в колонии имеют статус, есть такое понятие профилактический учет, то есть люди, к которым особое внимание, они состоят на определенном учете, к ним определенное повышенное внимание применяется и некоторые там ограничения или какие-то свои требования. Мы все называемся лицо, склонное к экстремистской и иной деструктивной деятельности. И, конечно, это такое слабое звено, которое всегда под пристальным вниманием. И все заключенные это знают, естественно, другие. И очень часто заказ именно идет на этих. То есть что-то такое сделать, подставить, например. Нужно как-то наказать какую-то политзаключенную, да, вот экстремистку, скажем так. Потому что, чтобы было понятно, термин политзаключенный в пределах колонии вообще его не существует. Экстремисты, да, так для простоты. А политзаключенных у нас нет. Ну, это да, это мы знаем, но просто даже девочки, то есть это странно звучит, вообще слово политический очень-очень редко звучит, в основном экстремисты. Экстремисты, то есть те, которые вот на такого круга осужденные. И понятие заключенные тоже вообще не... Именно осужденные, это терминология. Ну, бачыце, тэрмін палітзняволены нясе хоць трошку, але нясе нейкі пазітыўны кантэкст. І зразумела, калі на самым высокім узроўні з'яўляецца, што у нас няма палітзняволеных, то, ну, было б дзіўна, калі б супрацоўнікі адміністрацыі ігнаравалі гэты пасыл зверху і так звярталіся. А мы ведаем з вами, што паміж самімі зняволенымі таксама нельга ўжываць такого слова, таму што будзе наступства, будзе пакаранне. Ну і вот і вымушаны там ужываць слова з такой негатыўнай канатацыяй, як вы сказалі, як кажуць самі былыя зняволеныя, Наталля, пані Наталля, у тым ліку экстрэмісткі там, і злачынцы, асуджаныя і гэтак далей. Это просто яшчэ адзін спосаб такого псіхалагічнага ціску, які не саромяцца выконваць прадстаўнікі адміністрацыі. Хаця я ведаю, што ёсць такія, мы ведаем, што ёсць такія супрацоўнікі, якія не грэбуюць, могуць і па прозвішчы, і ці па імені звярнуцца. Іншая справа, што сёння ось у такім жудасным мы знаходзімся стане, што сказаць нешта пра некага добрае мы не можам, пра супрацоўніка маю на увазе, таму што гэта можа пацягнуць сказаць: «Ах ты», сказаць: «Ах ты добры, дык мы цябе зараз тут, ну, працаваць не будзеш, магчыма». І таксама такія пацверджанні ёсць. Мае калегі, напрыклад, распавядаюць, які працуюць у калоніях, кажуць, што пра тое, што прыходзяць і папрокі такія: «Ты вельмі добры да зняволеных, што это ты так, ты глядзі там». Так што, як бачыце, гэта ціск ідзе ад адміністрацыі таксама на супрацоўнікаў, каб яны вось нейкім чынам дыстанцаваліся і больш фармальна, як мінімум, а то і груба ставіліся да зняволеных. На жаль, гэта ёсць, і мы канстатуем гэтыя факты. Многие осужденные не политические, особенно если у них длительные сроки, они должны как-то выживать. И тут уже в зависимости от того, как человек сам по себе, как он, как человек, как личность, какой он делает для себя выбор, человек, чтобы выжить, он, ну, предпринимает какие-то шаги. И для того, чтобы выжить в колонии и иметь меньше проблем, многие понимают, что им с большими сроками, им долго сидеть, они должны каким-то образом не раздражать администрацию колонии и где-то по возможности выполнять поручения. В качестве, так скажем, поручений могут быть и определенные действия или, там, я не знаю, какие-то движения в отношении и политических заключенных, и других заключенных, осужденных, которые, может быть, особым образом интересуют администрацию колонии. И, например, нужно как-то сделать, извините, гадость, значит, политзаключенным, тогда, например, можно спровоцировать на какое-то нарушение. Это вообще отдельная история, что является нарушением. Это такое зазеркалье, знаете, как у Оруэлла. Любовь – это ненависть, мир – это война, и свобода – это рабство. То есть если ты, например, угостила конфетой девочку, или даже если она попросила у тебя ручку, потому что нету там написать, ты ей дала, она тебе это отдала, То ты за это можешь получить наказание. Потому что это прописано, что этого делать нельзя. Зноў такі вельмі такое глобальнае пытанне. З аднаго боку, спецслужбы, скажем так, назовем так, яны былі, ёсць і працуюць. Але разам з тым я ўспамінаю, да нас у тыя часы, калі яшчэ можна было, прыязджалі спецыялісты, напрыклад, з Нідерландаў, праводзілі трэнінг і задавалі ім пытанне такое, што вось як вы, это быў, напрыклад, былы кіраўнік турмы з Нідерланду. Яму задавалі пытанне, што як вы працуеце з гэтымі так званымі агентамі, ну, стукачамі у нас іх так называют. І ён сказаў, што у мяне такіх не было і, ну, я з такімі не працаваў. Ведаеце, што, магчыма, з ім можна пагадзіцца, што начальнік турмы і не працуе з такімі, бо яго іншыя задачы, што датычаць заходняй сістэмы пенітэнцыярнай. Я думаю, там ёсць спецыялісты па бяспецы, якія ўсё-такі, ну, павінны ведаць, што адбываецца сярод зняволеных, і там існуюць розныя метады супрацы. Галоўнае, што яны базуюцца на у павазе да чалавечай годнасці, і калі б это у нас таксама было з павагай да чалавечай годнасці, то гэта была б адна справа. Ну, вернемся назад да пытання пра супрацу. Так, я зараз просто абстрагуюся і як чалавек, і як праваабаронца, як вы сказалі, і я не хачу і не буду і не магу і не трэба не абвінавачваць, не апраўдваць. Ну, ёсць людзі, якія ідуць на такую супрацу па розных прычынах. Ну, як правіла, это для того, каб аблегчыць сабе умовы адбывання пакарання. На жаль, у нашых акалічнасцях, у беларускіх айчынных, вось я казаў пра чалавечую годнасць, но, на жаль, ніхто практычна пра гэта не думае у нашай пенітэнцыярнай сістэме, і зняволены — это абсалютна беспраўны чалавек. І, між іншым, я дадам, што і супрацоўнікі ў многім таксама беспраўны, толькі таксама яны гэта не усведамляюць, многія з іх. На жаль, гэта часта прымае формы такія, ну, пачварныя, калі правакацыі, прыдумкі нейкія і гэтак далей. Вось літаральна недавно размаўляў з былым зняволеным, які вызваліўся і кажа, што вось яго там пакаралі пазачарговым дзяжурствам, а просто трэба было прыбраць лакальны участак. Ну, такую работу як бы людзі выконваюць, ну што, нехта ж павінен убіраць. І вызначаны час. Вось табе там гадзіну, на працягу якой ты павінен взяць мятлу і махаць там ёй. Убраў ты, не убраў. А іншы зняволены, ён кажа: «Я ведаў, што ён там стаіць і назірае за мной. І калі б я закончыў, — кажа, — на 5 хвілін раней, это быў бы ўжо, ён бы ўжо даклаў там прадстаўніку адміністрацыі, на мяне б напісалі рапорт». Тут, бачыце, такія пытанні, па-першае, бессэнсоўнай працы. Калі ён, напрыклад, убраў гэту тэрыторыю за 40 хвілін, то чаму ён павінен стаяць і махаць всё равно этой мятлой гадзіну? І шмат іншых такіх аспектаў, на жаль. То бок, калі зноў-такі пастарацца коратка сказаць, што такая супраца яна ёсць і, напэўна, будзе, але і ўсё ж такі яна павінна адбывацца, ну, найперш на умове павагі да чалавечай годнасці, ну, шчырасці, конечно, безумоўна, не выдумках нейкіх, што і зараз мы бачым часта, калі адбываюцца там надуманыя всякие парушэнні, калі адбываюцца правакацыі такія, як чалавек кажа, што прахожу, а мяне ляжыць лязо ад это, ну, у маёй тумбачцы, знаходзяць яго. Хто яго туды паклаў, кажа, я ж не ведаю, ну, магу падазраваць, але, ну, яно ляжыць, і ўсё, а пакаранне і як бы і ты нічым не дакажаш. Вось бачыце, такія формы супрацы. Ну што гэта? Гэта ж подласць.